I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. I need to go on, on, on. Іх шмат, а такога аднаго, пэўна, не. Я ж не хочу прожить жыццё нейкага чалавека. Ёсць твоё. Ну, я хотел быть на сцэне, а тое, што гэта тэатр лялька, гэта знянацку. Таму што я просто потрапіў на конкурс, калі набіралі акцёраў у трупу тэатра лялек, а ўжо далей там улюбёнасць гэта ўжо по факту. Я не думаў пра тэатр лялек ніяк. Это душевны пакой. Гэта радасць. Радасць працы, радасць сям'і, адпачынку, дзяцей, бацькоў. Я думаю, што это такое, сумесны такі фарш. Ну, я люблю Булгакова, Кот Бегемот. Спалучэнне жыццёвага попыту, нейкіх там дараванняў альбо талентаў, адукаванасці, чалавечых якасцяў, ваша магчымасць бачыць гэты свет па-свойму. Так, камок быў, і на спектаклі такое было, і кіно, і жыццёвае, але так вот, плакаць вот. Тата мне сказаў, што это ввогуле не прафесія. Што это такое? Хаця, калі пабываў першы раз на спектаклі, сказаў, канешне, нелёгка это. А дядя хацеў ввогуле, каб я стаў аграномам. Так здарылася. Канешне, у гэтым ёсць нешта такое дзяцінства, парушэнне нейкіх норм, правілаў, нешта адблазнае.